Белабародава Ганна, вучаніца 7 класа дзяржаўнай установы адукацыі, сярэдняя школа нумар 52 горада Гомеля. Анатоль Вярцінскі, дынамік. Ён пасіпеў, пахрыпеў і змоўк. Болей нічога сказаць не змог. Падышла старая, паслухала. Што гэта сёння з ім? Падышла бліжэй, пастукала. Маўчыць, не гаворыць зусім. Хуценька ў печы дапаліла, трохі прыбрала, падмяла, пайшла вуліцай Тапалінай у другі канец сяла. Кажа ўсім: іду да радзіста, нешта радзіва маўчыць. А ў радыста сын нарадзіўся і крычыць: у вас весела, кажа старая. Гэта добра, што сынок. Бач, крычыць як стараецца галасісты крыкунок. Так крычаў і мой малодшанькі, што забілі на вайне. Бач, вы проства аж ножанькі. Імя выбралі ці не? Так крычаў і мой сярэдненькі. Не вярнуўся, што з партызан. Бач, які галасок сярэбранькі. Слаўны, слаўненькі пацан. А старэйшы быў ціхоня. Як радзіўся, спаў і спаў. Можа, дзе жыве і сягоння? Раз без весткі ён прапаў. Ні сынкоў няма, нікога. Толькі радзіва адно. Толькі радзіва мне падмога. Што б рабіла, каб не яно? І пагаворыць, і паспявае, добрай ночы жадае мне. І паплачам з ім. Бывае. Як успомнім аб вайне. Ды здарылася з ім штосьці. Не гаворыць яно зусім. Падбяжы як-небудзь, Костя, паглядзі, што гэта з ім. Дык падыдзеш? Пастарайся. Добра ў вас. Ды я пайшла. І пайшла дамоў старая у другі канец сяла.